Вітанкі, з вами Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і сёння у нас другая серыя сімулятара крамы ці сімулятара супермаркета. Нагадваю, што было раней, калі на той выпадак, калі вы не бачылі першую серыю ці трошкі ўжо падзабыліся. Бо я пакуль што не склала нейкі расклад, як буду ўсё гэта выкладаць, таму, магчыма, так прайшло дастаткова часу. І так, па-першае, у нас з'явілася крама, і мы купілі першае для яе пашырэння. Як можна заўважыць, у нас нават змяніўся уваход, стаў больш такі, шыкоўны. Так, гэта ўжо не той маленькі магазинчык, да, крамачка каля хаты, якая у вас там ёсць, дзе можна купіць толькі хлеб ці малако. Гэта ўжо штосьці больш саліднае. І што яшчэ? У нас ужо ёсць 2 ліцэнзіі на тавары. Гэта добра. Але зноў жа іх пакуль не вельмі шмат. І што мы будзем рабіць? У нас ужо 5-й ўзровень крамы нашай. Нагадваю, можна ўсе нашыя даныя паглядзець зверху справа. І наша з вами мэта на дадзены момант гэта зноў жа зарабіць паболей грошыкаў, каб купіць новую ліцэнзію, каб у нас уже сапраўды было дастаткова тавараў, бо тады кошык нашых пакупнікоў будзе больш і больш, і мы будзем зарабляць больш і больш. І яшчэ нам дадаткова трэба дакупіць нашых стеллажыкаў, бо у нас іх усяго 2, як бачна, і у нас 1 лядоўня. І вось гэтую сценку заняць нам таксама з вами патрэбна. Што ж, пачнем зноў працоўны дзень, і, як заўжды, давайте паставім сабе некае абмежаванне па часу, каб серыі не займалі шмат гэтага самага часу. Таму прапаную, як і ў прошлы раз, 4 працоўных дня. Будзем, калі зноў жа чагосьці гэтакага не здарыцца, то так і будзе. Як насурочыла. Толькі сказала, што, здаецца, сёння ўсё будзе добра, і вось яно. На 1,5 гадзіны я выпала з жыцця. Добра. Так, гарбатка у нас на месцы, таму і нічога не будзем класці. Нам трэба заказаць некаторыя прадукты. У нас скончылася малако, вадзічку, сыр які яшчэ можа быць. Нам патрэбна кава абавязкова. Хлеб і вось гэта ўсё. Але ў нас усяго $61, таму я не ведаю, колькі мы тут зможам з вами заказаць. Давайте для пачатку гэта, як і планавалася, вось гэта. Я выбачаюсь, а чаму так выйшла? Ой. Якая я разумная. Я заранёў усё паставіла. Цікава, а чаму тады? Хлеба нам столькі не трэба. Малака нам, здаецца, столькі таксама не трэба. І нейкім чынам мы уладкаваліся ў нашы грошы. Сухі завтрак, сняданак нам пакуль яшчэ так немагчыма купіць, не хапае грошай. Але будзем разбірацца з тым, што ёсць. Каву забылі ўзяць. Зараз правяраем, ці не засталося у нас яшчэ хлеба. Так. Нагадаць трэба сабе, што тут можна яшчэ бегаць. Так. Пакуль ставім усе гэтыя кардонкі сюды. Склада ўсё роўна няма. Што паробіш? Мы яшчэ вельмі маленькая крама. Маленькія прадпрымальнікі. Так, няма у нас ніякіх дадатковых тут. Так, і што я яшчэ хацела? Каву. Трэба яшчэ цэны паглядзець, таму што цэны ў нас зменьваюцца кожны дзень. Не на ўсе тавары, а на некаторыя. Але хто ведае? Каву мы не купім. $55. Да вы што? Вы што? Зусім таго гэтага. Так, тут добра ў нас. Тут добра. На што там змянілася штосьці?
Ці змянілася? Бо я памятаю, што ў пачатку... Ага, вось. Алея у нас змянілася. Так, 3,60. Гэта добрая цана. Нічога... Ой-ой-ой-ой-ой, я выбачаюся. А што, не тая раскладка стаіць? Угу. Нагадваю, калі хтосьці не ведае, што ў гэтай гульне можна шмат чаго рабіць і з клавіатуры, але толькі калі у вас стаіць ангельская раскладка. Так, тут усё добренько. Всё добренько. Угу. Так, і тут усё добренько. Усё. Адчыняем нашу краму і пачынаем наш працоўны дзень. Так, прасторы хапае. Прасторы хапае, а вось тавараў ці яшчэ чаго у нас зусім не хапае. Літаральна пустыя палічкі. Угу. Сумненька. Мне цікава, чаму гульня пачынаецца о 8 раніцы, калі першую гадзіну ніхто не прыходзіць. Добра, паглядзім, што у нас уже рахункі выставілі. Ага, аренда павялічылася, таму што мы павялічылі плошчу нашай крамы. Но і мы ўжо яе не плацім адразу. Ну, можам аплаціць, прынамсі, за электрычнасць. Яна ў нас неяк наперад рахуецца. О, першы кліент прыйшоў. Угу. Так. Оп. Бярэм. Так. Хорошо. Ты. Оп. О, я уже спужалася, что нечто не так. Тоже кіраванне, может, забыла. Ой. И у меня спали наушники. Ну, добра. Не страшенно. Так. Оп-оп. Амаль зрабілі на каву. Кава і доставка, так. О, слухайте, сыр сёння нішто. Так. Нам патрэбен сыр. Сыра мало і кавы мало. Так, сыра можно и взять 2 штучки. Зараз поглядим. Если покласть у кошек, то нам яшчэ трэба $21 зарабіць. Ну, и тогда все можем заказать. Так, на жаль, кабеточку вы не на $21 взяли. Ну, ничего. О, она меня почула. И мы можем... Так, доставка. У нас яшчэ пытанне по доставце. Так, я забылася, что доставка у нас таксама асобна рахуецца и адразу, на жаль, не показывае. То колькі надо заплатить. Ну, нічого, зараз нам. О, якраз таки доставочка и пару доляров у нас яшчэ ляжала на рахунку, тому что кап зусім сумна не было. Мне цікаво, у когось было таке, що у них там 0,0 на іх рахунку гульневым было. Тэхнічна ж яно можа так быць. Но ось зусім 0. На вас з центамі. Тихо. Почакайте. Так. Сыр. Оп. Добра, гэты хай сыр ляжыць. Конечно, на соннікі, але можа не спорціць. І зноў жа, можна будзе просто сказаць, што гэта такі новы гатунак сыру. Хто іх там, гэтыя смердзючыя сыры разбіра. Ось. Будзем зарабляць толькі так, як можна толькі. Так. 7,50. О! Ёсць. Так. Прынамсі, на штосьці мы на некія рахункі ўжо так атрабілі. Мы можам адразу аплаціць. Гэта... Я просто ведаю, што можна і напрыканцы дня, але мне самой не падабаецца, калі, ведаеце, нешта вісіць. Прасцей адразу гэта зрабіць, каб потым, ну, забудуць і што яшчэ. І ўсё.
Цяпер толькі можна будзе хвалявацца наконт самой ежы і думаць, што і як купіць, аплаціць, паставіць. Напрыклад, нам патрэбны ўжо нашы сняданкі сухія, таму што амаль купілі усе. Так, мука яшчэ пастаіць, і яйкі нам патрэбны. Сняданкі і яйкі. Ну, в прынцыпе, яйкі, сняданкі — гэта у нас фактычна сінонімы. Ага, сраная дастаўка. Я разумею, што павінны быць нешта за дастаўку, зразумела. Але гэта не значыць, што я як гулец гэта неяк... Мне гэта падабаецца. Так. Цяпер можна гэта купіць. У нас ужо вечар наступае. Трэба будзе святло зараз. Як сэрвіруць. Так. Вот што цікава, наколькі я зразумела, тут неважліва, у які момант ты ўключаеш святло, то бок хоць хай цэлы дзень яно ў цябе гарыць, рахунак будзе аднолькавы. Ён вось зарахоўваецца, у тебя фіксаваная некая цана. Трошкі стала болей тавараў. Паглядзіце, як адразу людзі... Жанчынка, я толькі хацела сказаць пра тое, пачатак серыі і вось зноў. Прыходзіць толькі грошы разменьваць. А я за што буду жыць? Тут другіх крам паблізу няма. Я, калі што, размяняць гэты грошы не змагу. Нешта зусім маленькі прыбытак сёння будзе. Гэта сумна. Добра, гэта першы наш гульнавы на сёння дзень. Мажліва, тут і не так будзе, але ўсё роўна. Да, можа, я зараз за астатнія 3 дні я так зараблю сабе, што ажно на ўсё хопіць. Што у нас там? Сыр наш стаіць. Макарохі. Макарохі. Так, я 100% ўсё даставила добренько. Трэба. Макарохі, ну-ка. Паспела. На апошняй хвіліне яна змагла гэта зрабіць. Заказаць і купіць макароны. Напружаны быў момант, канешне, але я змагла, я справілась. Усё дзеля маіх кліентаў. Я клапачуся пра іх. Не сорамна? А павінна быць. Так, гэта было занадта. Вось так. Раз, два, тры. Сур'ёзна, яны павінны вось зрабіць тут рэшта, яна бясконцая. То бок ты заўсёды можаш размяняць гэтыя грошы. А вось хай яно будзе як сапраўды, каб такой магчымасці не было, што у вас на кожную смену некая абмежаваная колькасць гэтых десятак, двадцатак, 50 центаў і саміх даляраў, каб вось быў такі прыкол. Наставім гарбаты. Вось гарбату з аднаго боку і рэгулярна бяруць, а з іншага ўсё роўна гэтай карнонкі даволі надоўга хапае. Гэта зручна, эканомна. Да, но зноў жа гарбата нятанна каштуе. І пры гэтым так, гарбата і кава, яны, здаецца, фактычна аднолькава. Аднолькава маюць цану, але пры гэтым гарбаты нашмат больш. Ну, добра, не адну цану. Тут за 5,80, а тут за 10,20. Але ўсё роўна. Добренько, скончым наш першы гульнявы дзень, а там уже будзем разбірацца. Итак, 25 кліентаў, усё знайшлі. Тавары у нас не лічацца дарагімі, мы такі прыемлівая крама для нашых. У нас патаннела мука,
одразу можем поставить. Ну, знову ж, незручно, хай буде 35. І наші макарони піднялися у ціні. Хай буде 80. Так. Знову ж, не люблю гэтай копеечки давати. Сиди, що там, рахуй. Кому гэта патрэбна? Нікому гэта не патрэбна. Так, нам патрэбна мука, макароны, сухі сняданак і цукру. Ой, цукру. І пудру цукровую можна взяти. Так, макароны, мука, пудра і што я яшчэ казала? Ну, давайте... І ось гэта возьмем. Пакуль ёсць грошы, гэта возьмем, і пакуль ёсць грошы, заплатім. Банк па запазыцы і па нашым рахункам. Ага, а гэты рахунак уже не зможам. Добра. Ліцэнзію. Ліцэнзію якраз такі мы можам ужо ўзяць, але нам патрэбна ажно $400. Ой-ой-ой-ой. Дорага-дорага. Дорага-дорага. Я ж тут... Не, слава богу, я уже знову спужалася, что я нешта не туди кликнула и взяла больше, чем мне потребно. Так, проверяем. Добренько. Вось бы еще у текстурах не захрасать. Угу. Так. Есть. В принципе, можно уже отчиняться. Тут все равно я уже усе кошты поменяла. Это все зробила, тут просто треба расставить нам наши товары. А з раніцы у нас клиентов не тое каб шмат, тому ніхто нікому перашкаджаць не будзе, і мы якраз таки не будем губляць наш час. Так, проверим, ці у нас тут... Да. Усё, мы малайцы. Ну, зноў жа. Нікога нічога няма. На кого нас на быка выкупить или на кого у нас не хапае? Что у нас там с хлебом? А, хлеб протрымаецца. Пакуль мука пытанне. И что у нас тут? Так, ну яйки в принципе есть. Это есть. Нормально. Ну так. З раніцы ніхто нічога не хоча купляць. Незручненько. Так, трошки поправлю наушники. Цікава, вось гэта ідзе ў нас другі гульнявы дзень. Ці выйдзе нам што? Нам патрэбна $400 толькі на одну ліцэнзію. 10-200 $, калі я правільна памятаю, каштуе у нас сцелаж, то бок ужо 600. І нам яшчэ патрэбны грошы, каб докупіць новы тавар. А у нас нават на стеллажик нема. Сумненько. Добра. Не буду тут енчыць, потому что товар все ж таки взял на $50. Так. О. Я весь час забываю, что можно тут так полечить у мінус собі. Гуля тебе на этого ніяк не спыняе. Хочешь отдавать больше решты, чем треба? Давай. Твой выбор. Угу. Да, цікаво, то бок зняць больш з картак у наших клієнтів ми не можемо, але даць ім больш грошей мы можем. З одного боку я розумію, гэта даволі чесно. Так працює сама система. А з іншого боку, ну неяк так ведаеце. Мне бы тоже хотелось, чтобы меня гульня обороняла то, что я там неуважливая, бо ты выведай, чему я неуважливая сегодня. Кава. Кава. Уже кава 55. Ёлы-палы. Выпустите меня, выпустите. Так. Угу. Да, не буду ее закрывать нават.
Хай так і стаіць, тут все равно одна штучка засталася. Так. Слухайте, ну як прыемна глядзець. Людзі ўжо набіраюць гэтых тавараў. Мы неяк ужо нармальна працуем. Можа, неўзабаве наступіць час, калі будзе патрэбна наняць новага касіра. О, мары. Оп і оп. Угу. А ну-ка, усё взяў чалавечак. Але для... божачкі, я щось заступіла. Якраз гэта зручна. У нас тут нічога не стаяла. Мы і хутенька пабеглі. Ура! Все занеслі. Ёсць у нас сёння пакатацца магчымасць? Не, нас ніхто не будзе вазіць. Божачкі. Так хутка, так высока скокла. Не чалавек, канешне, павук, але можа і нейкі дальні род будзеш. Наш гульнявы персонаж. Так, 35. Сур'ёзна, тут не хапае радіо. Ну, каб зусім быў такі аўтэнтычны досвед, на фоне павінна нешта ў нас граць. Ну, прынамсі, нейкія тупыя супермаркетскія джинглы. Там з рэкламай ці што яшчэ. Акцыі. Хаця, зноў жа, мы яшчэ маленькая крама, які ў нас акцыі. Просто бы нейкая мелодыя. Так. Ой-ой-ой, а як гэта ў нас усё малако знікла? Як гэта? А калі? Я не заўважыла нават. Калі ў нас усё малако забралі? Людцы добрыя. Не хвалюйцеся, зараз усё будзе малако на месцы. Так, і святло трэба уключыць. То што мы будзем у цемры сядзець? Як... Зноў ты. Учора была 50-ка, сёння 100-ка? Угу. Вы бы ў банк, жанчынка, бы схадзілі. Я не ведаю. Конечно, да, паслаў Бог кліентаў. Боже, бедныя сапраўдныя касіры і ўсё астатняе. З такімі вось людзьмі ім прыходзіцца абыходзіцца. Ага, што там яна не... Ляха-муха. Да куды знікла ўся вада? Да купіла я, купіла. У вас што, вады з-пад крана няма ці што? Яна нават не мінеральная. Божачкі. Угу. О, ну тут хоць без рэшты. Гэта ўжо пры... І каву ўсё купілі. Ды як, калі вы гэта ўсё паспяваеце рабіць? А у меня немає грошей, каб адразу по некалькі кардонак закупаць. Каб калі што яны тут у меня под боком стаялі, а я такая их бы расставляла. Ох. Ну, слушайте, наш гульнявы персонаж павінен быць зусім стрункім. Опять науку грошы разменьваць. Бо туды-сюды пабегай. Да што табе не хапае? Все ж ёсць, мукі тут трошки осталось. А, ўсё, в прынцыпе, можем зачыняцца. Тут усё ёсць, ну. Штосьці яна там не знайшла. Акуляры, жанчынка, купляйце. Не знайшла яна. Можа, што я такая таксічная стала? Я не ведаю, чаму. Не то, каб я не працавала, а... Адзін твар з той жанчынкай, вы сваячкі, так? Ну, гэта бачна. Не то, каб я не працавала дзесьці вось у падобным месцы. Так, я падпрацоўвала калісьці ва універсітэты.
Краці, калі вы ўнівер вучылася. І не толькі на усялякіх жа фэстах, то таксама падобнай справай займаешся, і звычайна я вельмі ветлівая з кліентамі. Але ну не сёння, не сёння. Ну, бывае. 2 чалавекі нешта не знайшлі. Цікава, што? Так, ага, наша кава патаннела. Адразу зменім. Ого, мне блага так тут патаннела. Цікава, а тут прапісана тое, што, напрыклад, калі нейкі тавар таннее, і NPC пачынае яго купляць больш актыўна. Ну, як у жыцці, бо так, ведаем нейкія акцыі, зніжкі, і людзі такія адразу бягуць. Вось мне было б вельмі цікава, што нам трэба дакупіць. Яйкі, сыр, муку, алею і цукровую пудру. Так, дакінем, хай будзе 2 лепей. Таксама возьмем на усялякі выпадак 2 штукі. Я казала, яйкі купіць. Хай будзе сыр, толькі одно возьмем сыра. Алею одну возьмем. І што мы яшчэ можем? І давайте уже гарбату возьмем, каб яно было. Мы, дарэчы, можем адразу купіць новы сцеллаж. Ну, давайте. Хай будзе. Пастаіць, мы яго просто не будем ставіць, напрыканцы дня паставім. Ён перашкаджаць не будзе. Адразу заплатім у банк. Нам яшчэ $515 засталося. Так. Ага. Добра. Наша мэта гэта ліцэнзія, новая ліцэнзія. Дастаўка, конечно, 10 з 10. Новая ліцэнзія і новыя тавары. Пакуль не будзем пераймацца, што ў нас усё толькі $10 на рахунку засталося. Это часова. Так. Всё. Ой. Мамочки, я захрасла. Да, гульня трошки здзіўляе тым, што яна дадае рэалізму там, дзе ты увогуле гэтага не чакаеш. І не ведаю, як каго, а мяне трошки гэта блытае з тым, як сябе трэба паводзіць і як трэба рэагаваць на тое ці іншае, што адбываецца. О, добра. Муку поставім. Так, тут усё. Мне падаецца, што людзям усё роўна. Вось яны бачаць, што тут усё валяецца, раскідана, тое, сёе. І такі, нормально. Нормалёва. А ніякіх праблем. Так і павінна быць. І, вядома, мы нічога не збіраемся. Калі ласка, не лякайцеся, калі я буду рэзка неяк змаўкаць ці што, і ці будзе нейкі рэзкі кат. Гэта значыць, што хтосьці патрабуе маёй увагі, не звяртаючы на тое, што я трошки занятая. Ну, што паробіш? Пакуль жыву ў такіх умовах, ты ведаем. Можа, пазней будзе ўсё лепей. Я, прынамсі, намагаюся думаць пра больш аптымістычны варыянт. Так, сцеллажик мы наш пакуль не чапаем. Я забыла, што хацела адчыніцца. Ну, з большага ўсё прыблізна ёсць. Так. Гэта ў нас 3-й дзень пайшоў. Паглядзім. Можа, хлеба ўзяць? А ў нас ўсё роўна няма грошай на гэты хлеб. Колькі ён там каштуе? Хлеб! А хлеб? О, 11. Там з хвостиком. Я не бачу, на жаль, колькі хвостик гэта. Так, гэта до нас ідуць? Не, гэта не до нас. Не, до нас. О! Я не ведаю, прабачце, на гэтыя NPC яны так пацешна выглядаюць. Ой. Так. Ага. Зноў жа, я казала ў першай серыі, што мне не хватае проста манетак па 20 центов, не 25. І вось зноў жа, трэба было даць рэшту у
40 центов. Ну, здавалось бы. 2 монетки по 20. Але прыйшлося даваць. Так, ажно 4 монетки по 10. Незручно. Можно, конечно, было б дать монетку по 25, потом по 10,5, але зноў жа. Близняты? Ну, окей. Может, сегодня у матрицы выходный день. 10 Нева мимо бежит тут. И я набагую. О, мужчинка, водичку солидно, не к одну только брать. Так. Оп-оп. Нет, я уже научилась все это робить. Слухайте, неяк веселее стало. Ну, як умовно веселее. Зноў жа, все равно, пакуль нічога гэтакага тут няма. Ой. Будем спадзявацца, што мы ўсё ж таки зможам купіць новую ліцэнзію і зможам нарэшце набыць... Ай-яй-яй, якая шчодрая. Новыя тавары. Так, чаго у нас пакуль не... Да, здаецца, усё ёсць. Добренько. Вось, зноў жа, тут шкада, няма такой статыстыкі паглядзець, які самы быў вялікі квіток. Ну, рахунак за дзень. Тобто сёння там чалавек купіў умоўна на $40, а ў гэты дзень на 44. Ну і просто было б цікава паглядзець, які сярэдні рахунак за смену. Ну, магчыма, толькі гэта мне толькі такое цікава. Я не ведаю. На палову ліцэнзіі мы уже зарабілі. Так. Сняданкі амаль скончылі. Ну, яшчэ не скончыліся. Але трэба праглядваць за імі. І кава, як заўсёды. Ой, кава. Ну, з іншого боку, яна патаннела, може, людзі сталі браць. Там яшчэ хапае. А навошта толькі сыр? Якісь разбіраць. З іншого боку, ну, што рабіць? Велікдзень. Хутка. Так, трэба уже рыхтавацца. Я не ведаю, расфарбоўваць, трэнавацца на гэты конт пачынаць. Так, я хацела ўзяць сухі сняданак, яшчэ ўзяць макарон. Што яшчэ хацела ўзяць? А, ну і вядома, каву давайце возьмем. Гэта у нас самае хадавое, што на сёння. Так. Каву расстаўляем адразу. Ой-ой. А я і забылася, што у нас тут яшчэ гэта есть. Так, ну давайте. Зараз гэта выкінем і пойдзем іх абслугоўваць. Так. О, як зручна. Зноў гэтыя блізняткі да нас прыйшлі і зноў разам. Жыццёвы экспірыенс, нічога не скажаш, канешне. Господи, яшчэ і 90 центов. А чё вы ж маглі адной паперкай разрахавацца за абедзвюх? Ну вось што гэта такое? Неяк вы, видите, так сабе плануеце, што купляць, што не купляць. О, так. Угу. Па-першае, трэба святло. А по-другое, нам патрэбны наши макароны. Так. Ну, якраз таки. Бачыце? Якая я малайчынка. Зусім спраўляюся. Ой, як цудоўна, і без рэшты.
Ой, як цудоўна, і зрэшты. Трэба нейкія рэакты зрабіць, калі будуць паўтарацца тыя ці іншыя выпадкі. Так. Ой. Ага. Ого, $58. Мне здаецца, вышэй за гэта яшчэ нічога не было. Так. 6. Так. Зноў жа, пакуль не шмат людзей, мы можам хуценька даставіць тое, што ў нас засталося. Так, перш разбярэмся са сняданкамі. Да, гэтыя шакаладныя сняданачкі з медведзікам. Выглядае міленька. Ой, пудру сёння? Я і не заўважыла, як пудру сёння набіралі. Нешта... Дзверы! Отпустите! Не путюте! Так... Ой-ой-ой. І гарбаты набралі. Ух ты! Вы паглядзіць. Ну, думаю, ўсё. Каву потым уже доставим. Так. Ой! І без рэшты. Як прыемна. Оп-оп. Дай холера, тебе вода скончилась. Куда вы проходите? Все, идите спать. Ага. Ну, конечно. Ой. Так, то бок у нас не хапіла сёння водички. Так, тебе давай что зробим? Тебе давай сюды занесем. Я уже забылася, гэта які дзень? Трэці? Трэці павінен быць, так? Ці другі? Добра, новые правила. Так як у меня проблемы с памятью. Ух, здавалось бы, такая яшчэ молодая, а уже так усё цяжка. Добренько, давайте зробім так. Скончыцца серыя, калі я куплю ліцэнзію і мы закупім прынамсі базава гэтыя новыя тавары. Вось. Што мы можам зрабіць? Мы можам распакаваць наш стеллажик. Ён роўна стаіць ці не роўна? Стой! Не. Можа, мне трэба... Мне патрэбна новая мышка. Мне вельмі патрэбна новая мышка. Мывка. Ось так, хай тут будзе. Тут я ўсё ж таки планую паставіць другую глядоўню, каб яно было разам, тому што, зноў жа, я думаю, наступная ліцэнзія, яна будзе якраз таки больш звязаная з таварамі для глядоўні, а не для палічак. Зноў жа, сюды можна будзе палічку яшчэ даставіць. Можа, неяк потом уже пашырымся, але гэта такі ўжо вялікія планы. Добренька. Смену скончылі. Ага, толькі один тавар не знайдзены. Ну, вадзішка якраз таки. Так, мука патанела. Ой, гэта не мука, вось мука. Мука стала... Можа, не на тую муку? А ну-ка. Дзе я не так, нешта яшчэ не так можа? Я што, танней тавары прадаю, чым трэба? Не. Так, не. Так, калі на фоне будуць чутны нейкія конікі, не звяртайце увагу. Сур'ёзна, я не ведаю, гэта толькі здараецца, калі я гуляю ў сімулятар крамы. Гэтая гульня нейкая проклятая. Увесь час штосьці камусьці патрэбна. Я неяк уже стамілася, мне ўжо страшна, што будзе далей, калі будзе 3, 4 ці яшчэ нейкая серыя. Дапамажыце. О, добренька. Трэба суседзі, ну калі ласка.
Ой, у меня нема слов. У меня просто нема слов. Так, добра. Позитивный настрой. Лепей купить то, что нам потребно з ежи, а потом уже сидеть, покутывать и так далее. О, доставим каву. Топ. Что нам тут трэба? Хлеб. Бо у нас популёвы, трэба докупить. Можем докупить макарон для того, что у нас есть. Пакуль давайте с гэтым разберемся. Так, макароны и хлеб. Купили. Адразу лепей оплатить усё, что у нас тут. Бачите, учора... Что? Чому так? А чому ажно за 3 дні? Чаго? Ну, ось гэта вельмі зараз было цікава. Чому за 2 дні, я разумею, за учора і за сёння, типу. 3? Мамочки. Мне усё страшно. Боже, меня вельмі раздражняюць гукі гэтых машин. Яны такія гучныя. Немагчыма. Ага. Так. Значит, сюды ставим. Хай будзе. Ага. Вось не бачна, калі так трымаеш, а калі кинеш, бачна, колькі там яшчэ тавара засталося. Так. Ага, есть яшчэ маленькі лайфхак. О, глядзіце, калі раптам вы будзеце гуляць у гэтую гульню і вы таксама не разумееце, засталося у вас нешта ў кардонцы ці не, а праверыць гэта нельга, то просто закройце вашу кардонку. Калі на ёй не будзе вось такого, да, малюначка з таварам, значыць яна 100% пустая. Калі малюначак з'яўляецца, то там ляжыць прынамсі одна штучка. Это вось вам такая маленечкая подсказка. Угу. Так, водичку доставим. Оп. Пусто. Ну и все. Отчиняемся. Так, ну прынамсі на палову у нас наша лицензия уже есть. З усімі гэтымі праблемамі, якімі у нас тут былі. То бок, гэта нам надо мінімум $200 і, канешне бы, яшчэ 200 зверху, каб можна купіць было новы тавар. Тут я. Так. Оп. Так, неяк так. Прилажу свои наушники, бо ўсё ж таки незручна. Для мяне гульня гэта загучна, але калі зусім прыкручваць гэтую гучнасць, то вы нічога не будзеце чуць. Не тое, каб тут было штосьці цікавае на фоне, а асноўным птушкі нешта цвікаюць, машыны ездзяць, там нейкія галасы людзей, але ўсё роўна. Так, для атмасферы антуража і гэтага можа хапіць. Так. Приблизимся до нашей кассы. Будем тут приглядывать, что берут люди. Может, чогось одразу заказать. О, нарешті. Пошли закупаться. Угу. Так, учора самый великий у нас квиток был на 58. Там з неким хвостиком, але уже гэта лічыць не будем. Цікава, наколькі сёння будзе. Так, и... Ці паб'ем мы гэты рэкорд, ці не паб'ем мы гэты рэкорд. Ой. Так, алею трэба будзе заказваць. Што у нас? Алея і кава пакуль у прарытэце. О, без рэшты, як зручненька. Моя праблема ў тым, што, в прынцыпе, звычайна гульні я гуляю
сфокусаваўшись на гэтай гульне, і я, ў прынцыпе, не размаўляю. І вось ножа. І я пачынаю сядзець, думаць, так, што купіць, як купіць, куды паставіць тое сёе. І ўжо я не ведаю нават, што можна сказаць. Ой. Дзіва. Усё ж такі, гэта даволі простая гульня. Тут нічога складанага няма. Ну, ножа. Але чаму яно так цяжка ідзе? О, у меня адчынена акно, таму што ўжо так дыхаць з чымсьці трэба, бо ўсё ж такі сонейка да нас прыйшло, тэмпературка паднялася. А дзеці, канешне, у двары там, я не ведаю, у іх там нейкія гульні на выжыванне пачаліся. Яшчэ не ведаю, ці будзе вам гэта чутна, а мне так зусім. І зноў жа, не тое, што я гэта зверху жыву. Амалія Карлсон. Не на даху, канешне, але каля таго. І так усё добра чутна, што яны там у двары робяць. Ай. Жах. Я просто не только памею монтаж і ўсё астатняе, бо там чысціць гукі. Не той, каб не мае там магчымасці, то бок праграмы-то ёсць, вядома, але сам досвед у мяне адсутнічае. І не тое, каб туторыялы на ютубе ці дзе могуць гэтым дапамагчы. Таму неяк мне, канешне, страшнавата. Дакуплю алей. Ой, алей была дзесьці зверху. Пачакайце, калі ласачкі. Я алею. Як жа яна захрасала ў дзвярах. Хто бы мог падумаць. Так дзіўна скрозь. Да каб цябе. Скрозь людзей ставіць тавары. Так. Нешта зусім сёння. Ну вось, толькі паскардзіцца хацела, а ўжо якраз такі таваров набралі. Ну, зноў жа, наш рэкорд пакуль ніхто не пабіў. Так, 2,40. Так. То бок тавары то могуць набраць, але гэтыя тавары адносна танныя, і таму, зноў жа, усё прадаецца, але ў выніку... Так, нам патрэбна малако, кава і мука. Ціха. Малако, кава і мука. Малако, кава. Так, що я поклала? Муку, каву і малако. У кошик. Включаем свет. Ой, у меня ж там яшчэ молоко недзе стаяла. Одна штучка. Так, я пакуль усё гэта кіну. Пачакайце, людцы добрыя, зараз усё будзе. Вось, зноў жа, праблемка ў тым, што, напрыклад, NPC не ўзяў тавар, а ён у цябе потым з'явіўся. І ён з чаргі выйсці не можа. І потым будзе табе казаць, што тавар не знойдзены, а ён ты знойдзены, ён на месцы. Так, вось уже ныть, што касы запоўнены. А што я зраблю? Я тут увогуле адна сяджу. А вы яшчэ прыходзіце вось з такімі грашыма. Ой. Так. Працоўны дзень. Ой. Хутка ўсё. Та ідзі ты, шост. І сыр скончыўся. Ты ёлкі-палкі. Ну всё, без сыру будете. Ой. Нема сыра. Не завезли.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І я на сир хочу. Тут без решти принамсі. Ну што вам так гэта ўсім рэзка стаў патрэбны гэты сыр? Дагэтуль не было патрэбна, а тут о! Сыру захацелось. А вот няма сыру. Так, трэба нашу краму зачыняць. Ой. Калі тут яшчэ будзе без зрэшты, то ну, тэхнічна тут без рэшты. Так што пашанцавала. Да ідзі ты, бабка, ведаеш куды? Ось туды ідзі. І не вяртайся. Так, ага, хавалася у нас одно молоко. Так, молоко выкидываем. Забирайте. І яшчэ у нас тут павінна быць было одно остаецца. Да нават не одно. Ага. Молока хапае. Так. На усялякі выпадак праверым наши рахункі, тому што я стары чалавек. Уже нічога не памятаю. Так, все заплатили. Смена на день тады скончваем. Так, яйки стали тонеть, а ось цукровая пудра. А, яйки нормально. Типу стало дорожейше. О! Так і пакінем 5,80, гэта добрая цана. Так, нам трэба ўсё закупіць. Але у першую чаргу мы нарэшце можам зрабіць вось што. Так, ідзем у ліцэнзіі, купляем нашу ліцэнзію. Цудоўна. І спачатку мы купім тыя тавары, які нам патрэбны. Гэта нам патрэбен сыр. Боже, нам усё патрэбна. Ой-ой-ой. Так, нам патрэбен хлеб. Нам патрэбен сыр. Нам патрэбны макароны. Так. Пу-пу-пу. Як стало цяжка раптоўна. Новая мука. Новая алея. Соль. Рис. Паста, спагетти. І ты. Так. Купляем гэта, потым дакупляем ужо ўсё астатняе. І нам трэба будзе трошки гэта ўсё пераставіць. Якім чынам? А якім чынам? Трэба падумаць, бо зноў жа зручна, калі мука з мукой, алея з алеяй, да? Макарошкі з макарошкамі. Ну, з макаронамі тут усё дастаткова проста. Мы просто робім вось так. Добренько, зараз придумаем нешта. Што у нас тут? Тады давайте так. Тут будзе от у нас мука, тут будзе алея. Ось тут у нас будзе макароны, паста, то бок. Хлеб, а куды хлеб упендюраць? Ну, хлеб сюды же і поставим. Добре, што на яго аўтаматычна уже все ставится. Ось. Другая палічка. Угу. Новая мука. О, файна, яно само переставляю. Ой, ой-ой-ой. Новая аллея. Это, конечно, не идеальный вариант того, як усё можна расставить, але да что такое? На першы час хай будзе. Так, рис, ну рис поставим вниз. Куда ж його ще дівати? Каша да каша. Що з солодким-то робити? Угу. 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 Так, давайте по культу кинем. Тут треба подумать. Сыр накидаем.
Ой-ой-ой. И тут у нас соль. Ну, соль покуль тут поставим. Есть что-то еще? Соль у нас еще. Я бы тут переставила, конечно, каву с горбатой, але у нас не так, как есть место для этого. Ну да ладно. Так, что мы зробим? Ой, колькі всього треба ще докупити. Ой-ой-ой-ой. 5,40, дык 5,40. А то неяк зусім па-бедненькому наші палічки виглядають. Так, 5,68 незручно, буде 5,70. Новая мука 6,80. Так, спагетти 6,65. Рис 6,95. И наша солька 2,20. Добренько. Так. Фу-фу-фу-фу. Нам сніданки обов'язково треба докупити. Яйки, водичку. Так, глядим, на что у нас яшчэ хапае. Тут. Ёсць, добра. Что мы можем яшчэ взять? Титанная односно. Так. Ага. Ого. Я болею еще взяла. Тут усё дорогое. Чему яно такое дорогое? Страшно. А я водичку взяла? Да, фу, водичку взять. Добре, что водички не шмат треба. Ну, добре, хай його. Можем отчиниться. Все равно тут расставлять треба. Ось тоже цікаво. Калі, не калі, гэта все наши картонки ставятся нормально. Ось такой себе вежей. А у іншої нікі випадки, оно так расставляется, еще кидается. Так, ничего не сталося. Штосьці придется уже докупать. Все, это будет наш апошні день. Так, с новыми товарами постоим. Гандлюем. И потом уже все. На этом серый будем скончивать. Эта полочка не была пустая. Почекайте, калі ласочка, я малю еще. Ось знову ж, чому тут нема выставить усё? Ну, типу, ось у меня полностью пустая паличка. З гэтай кардонки, то, что тут заказано, на гэтую паличку один в один улазит. Дык чему я не могу обрать вариант поставить усё? Все, я пришла. Одразу новая мука стала вельми популярной. О, набирать стали. Добро, это добро. Чем больше я наберу, тем лепей для меня. Да, рахунки сегодня мы будем оплачивать уже вечером. Потому что у першую чергу нам треба буде весь час докупать новые товары. Бо яны дорогие до холеры. Бля, з гарбати треба перчу купити. Так. Чому так дорого? Що? Так. Тут уже нет до парадка. Тут уже абы як поставить. Иди сюда. Все равно им не заминаю. Так что, ну, як есть, так есть. Угу.
сир знов. Нік вельмі попульовий став. Що вони з ним роблять? Так. Хлібушок так само. Нечто беруть. Ну, хлібушка хапає. Так, так. Тоже дивний набор. Но доброму. Чим просто жінчинка збирається нечто печь. Выпекать. Что мы можем доставить? А мы можем нечто доставить. Каву не тое кап. Нам пудра потребная. И ось гэта ўсё. Так, пожалуйте. Я намагаюся полічыць, што мне дзе патрэбна. Пудру. О, я пудру одразу дзе взяла. Пакуль не будем брать эти пудры. Новую муку давайте. Пить. Новую муку и новую пасту. Ага. О, новую олей стали брать оливковую. Ну, о, зрешти, хутенько. Чоп-чоп-чоп-чоп. Доляр 80. Раз, два, три. Все, гэта спадара абслуговуем. І бяжым раскладваць новы наш тавар. Прабачце, што я зусім не размаўляю, бо неяк так ужо становіцца складаненька трошки. Ну, не склад, прям зусім там складаненька. Ну, вы зразумелі. Людзі неяк пачынаюць варушыцца, тое сёе. А што ўжо так сняданкі раскупілі? Ці я не докупала просто. Мне здавалася, я купляла. Ага. І сыра достали. Реально, сыр толькі так беруть. Можем свет включить. Треба яшчэ тыя расставить, что у нас там засталося. Да, ось цяпер паціху трэба і думаць пра склад. О. Что у нас тут есть? Пишем. Ну, ванишку не то, как. Да. Кинем ее тут. Почекайте. Почекайте из ножа. Каву нечто перестало быть каву пулевой. О. Якраз таки позбавимся от этого. Иду. Ну, могла и не бегче. Вот 2 сыра. Оп. Пакуль што, здаецца, наш рэкорд усё яшчэ не пабілі. Цікава. Без рэшты. Так. Ага. А, гарбатка. А гарбатку ніхто не браў. Ні гарбатку, ні каву не бяруць. Водичка. О, все, доставили, як добренько. Оп. Угу. Ну все. Смена у нас уже фактично скончилася. Знову гэты близнятки пришли. Так, аллея у нас. Ага. Давайте зробимо ось так. Піп. Калі уже что? О, як добре. Так. Раз, два, три. Ну, женщиночка, давайте, вы апошняя засталіся. Угу. И 30 центов решты. Ура!
Так. Што у нас тут засталося? О! Якраз таки выкінем. А ўсё ж таки одну... О, взяли. Як добра, як зручна. Глядзім. У нас фактычна рыс скончыўся. Алея аліўкавая скончылася. Пасту толькі так трэба ўзяць. Прыберу. З малочкой зноў жа. Добранька. Давайте разберемся з рахункамі. Ой. Банк за крэдыт. Оп. Оп. І накінем адразу сабе наш кошик. Што нам трэба купіць? Нам трэба купіць хлеб. Нам трэба купіць сняданак. Што у нас тут по мука? З гэтай мукой яшчэ нармальна. Ой, глядзела. Макароны нормально з макаронамі, дарэчы. Алею адразу, каб не забыць такую. Алею взять. Сыр узять. Гэта взять. На 2 штуки лепей возьму. Рыс. Тебе 2 штуки возьмем. Так, що по молочнице? Водичку гэта все не знаю. Сыр я, здаецца, взяла. Гэта взяла? Гэта взяла. Не, можа одни гэтыя макаровки твои чырвоненькія яшчэ таксама возьмем. Усё, 10 якраз таки товараў, гэта наш максимум. Скончваем смену. Цудоўна. Ну што, нарэшце мы скончылі гэтую другую серыю. Паверце, мне было цяжка тут па-за кадрам усё гэта рабіць, але спадзяюся, я змагу гэта неяк змантаваць так, каб вы нічога не заўважылі і нічога не пачулі таго, што не трэбна было чуць. Дзякуй вялікі, што глядзелі, слухалі. З вами была Кацярына. Яшчэ пачуемся і пабачымся. Па-па!